Бип-бип! Бип-бип! Ой, ну ты что не чуешь? Рыся, хутчэй отсовывай свою книжку. Навошта? Табе не хапае месца на другой полове стола? Ху, видовошно, что не хапае. Трасса короткая. Так, отсунься крыху со своими книжками. Завалила ими увесь стол. Не увесь, а только полову. И не завалила, расклала. И не подумай отсовываться. О, вы только послухайте, не подумаю. Мне потребно больше места, бо у меня машины, разумеешь? Это хуткость, бясконцая трасса. А табе, ну навошта стольки места? Для моих книжек. Дык склади их одна на одну, а то расклала, як невядомо что. Стольки пашаны неким книжкам. Не неким, а цікавым, с пригожими малюнками. А расклала тому, что выбираю, что мне перамалявать. Вясёлый заняток, нічога не скажешь. Уяви сабе. И тут такие смешные гісторыі сустракаюцца, и они все с малюнками. И ты усё, про что тут написано, разумеешь? Ну, не ўсё вядома, але мне малюнки дапамагаюць здагадацца. Дай поглядеть. Так, ага. Сапраўды. Можна і не чытаць, бо ўсё падрабязна крок за крокам намалявана. Такие книжки вельмі зручныя для чытачоў. Касмічнае прывітанне, сябры. Рады бачыць цябе, Эліна. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім! А глядзіце, што я знайшла каля вашага будынка. Не ведаеце, чыя гэта кніжка? Моя! Чакайце, у вас одна кніжка на двоих? Не-не, гэта толькі моя кніжка. Я яе пазнала. Відаць, выпала, калі я несла сюды астатнія кніжкі. Что ты, Рыся? Это моя книжка. Что, я не ведаю свои книжки? Их у меня не шмат, как пераблытать. Відаць, усё ж таки пераблытаў Топа. Нейкае непаразуменне, да і толькі. Але не хвалюйцеся, зараз мы высветлім, хто сапраўдны уладальнік кніжкі. А як мы докажем, что Топа помыляется? Так, цікаво, Элина. А як мы докажем, что Рыся подманывает? Каб даведацца, хто з вас выдатны акцёр і штукар, трэба правесці дэтэктыўнае расследаванне. Давайте пачынаць. Так, спачатку прапаную вам з Элінай перагледзець кніжкі на паліцы, бо, наколькі я памятаю, падобная кніжка да гэтай маёй стаяла недзе там. А што, Рыся, можа і сапраўды у вас з Топам падобныя кніжкі? Не ведаю, але давай поглядим на паліцы. Ну-ну. Так. Вон там, за высокой блакитной книжкой. Выглядывая? Не тая. Ой, відаць, такой книжки, як у мяне, нема на паліцы. Вы там не поснули? Надокучило вас чакать. Ну что, знайшли? Ой, ніякай падобнай на мою книжки там няма. Подобной на мою. На мою! На мою! Пачакайце, сябры, не трэба спрачацца. Пачынаем расследаванне. Топа, якія ў цябе ёсць доказы, што кніжка належыць менавіта табе? А той бяспрэчны факт, што моя кніжка падпісана на першай старонцы. Топы! Вось! Сапраўды, тут падпісана Топы. Ну я ж казаў, моя кніжка. Ну, хто з нас тут выдумляе, а, Рыся? Ой, нічога не разумею. Я была упэўнена, што гэта яна. А выявілася, што ты памылілася. Напэўна. Прабач, Топа. Але ж я памятаю, што ўзяла такую ж кніжку з сабой. А тут, яе няма. А, відаць, згубіла по дороге. У твоей кніжцы не было подпісу Топы? Ну, зразумела, не было. У маёй была закладка посередине. Так. Такая закладка? О, это моя закладка. Ой,
А як я напинулась у твоїй книзі, Топа? А закладка так само моя. Не може бути. Ага. Топа, а что намалявано на отворотном боку твоей закладки? А? Что намалявано? Что намалявано? Ага, кветка намалявана. Рыся, а на твоей закладце что намалявано? А я намалювала там Сонейка. Сапраўды. Сонейка, Сонейка, хто подумал? Гэта закладка Рысі, Топа. Бачыш, на ёй Сонейка. Ну, не ведаю, як яна апынулася ў маёй кнізе. Можа, падабраў выпадкова і паклаў у кнігу. А твоей закладки, Топа, с кветкой я не знаходжу. Але знайшла нешта іншае. У свою книгу, і я яшчэ поклала... Пачакай. Топа, што ты клаў у сваю кнігу? Что я поклал? А что я поклал? Фантик от цукерки. Эх, Топа. Рыся, а ты што паклала ў сваю кнігу? Листик с древа. Па ўсіх прыметах лістик, закладка. Гэта кніга Рысі. А як же мой подпис? А подпіс, хутчэй за ўсё, быў зроблены некалькі хвілін таму вось гэтым алоўкам. Калі мы шукали книгу на полиции, а Топа застаўся один за столом. У маім касмічным планшеце ёсць праграма распазнавання, калі быў зроблены подпіс. Будзем правяраць, Топа. Не-не-не, не трэба. Это не моя книга. Я подписал яе, калі вы были его для полиции. Пробачьте. А навошта ты так зрабіў? Ну, ты вельмі цікава рассказывала про свои книги, якія можна читать по малюнках. И мне захотелось иметь такую. Ось дивак, дык попросил бы, я б табе дала. У меня шмат таких книжек. Але я бачила, что тебе цікавить только машинки. Не только. Трымай и больше не ошуквай нас. Дякую, вялікі. Бачыш, Топа, ўсё прасцей, чым ты ўяўляў. І памятай на будучае, што ўсё таемнае становіцца відавочным. Пробачьте, калі ласка. Добро, пробачаем. Ну, а зараз давайте глядзець мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чистим зубки и у ложечки спать. Добраноч, дзяўчынкі и хлопчики. І касмічных прыгод вам у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай. Баю-бай,
Баю,